І костюм ми з Надійкою підрихтували. Такі пригожі. І ролю я вивчила на зубок. І всі танці 100 разів повторила. А все ровно чомусь так страшно. Ні, лепше я на ранішник не пойду. Салют, дівчинки і хлопчики, Янка, привітання. Ой, добрий вечір, сябри. Ви вже тут? А я і не зауважила. А я ведаю нават чаму. Бо ти, Яночка, усьо на свой святочний костюм любуєшся. Ну, Ян же сапраўды пригожий. А ніхто і не спрачається. На ранішніку тебе докладно чекають поспіх і аплодисменти. Ні, не чекають. О, це я ще чому? Тому, що я на його не пойду. Як не пойдеш? Янка, у тебе ж головна роля. Ну і що? Ми її разом з одною дівчинкою репетировали. Ось Яна мою роль і виконає. А ти що будеш робити? Як що? Буду сидіти разом з усіми дітками і глядіти спектакль, а потім аплодувати. Яночка, не познаю тебе. Что здарилося? Янка, тебе зачаровали? Ой, ніхто мене не зачаровував. Тоді чому ти не хочеш грати свою роль? Тому, Чому? Ну чому? тому що боюся. Ой. Чого ти боїшся? На слово забиться? Але тобі дорослі підкажуть. Да я усі слова видатно ведаю. Мені на репетиціях давно ніхто не підказує. Ти у танці боїшся збитися? Ні, їх я можу з закритими очами станцювати. Хочеш, покажу? Ой, не хочу. Не хочу. Давай лепше зберемося. Чого ти боїшся? Не ведаю. Боюся і все. Боишься. Яна! А может, тебе цукерку съесть? Для такой справы могу своей поделиться. Мне, наприклад, солодка завсюди супокоює. Дякую, Топа. Ти сапраўдний сябр. Але покинь свою цукерку собі. Мяне солодка не супокоює. Наадварот, коли я хвалююся, їсти зовсім не хочеться. Тоді я не ведаю, що тобі порається. Нічого, Топа, ти старався. А дівчинка, з якою ми репетировали одну роль, видатно справиться. Ой-ой-ой-ой. І тяжко буває з гэтымі актрисами. Стоп! У нас Тимыч так само актер. І що? Что? А тое! Може, ён ведае, як справляцца са страхам перад выступленнем. З чого Тимофею гэта ведаць? Ён же дакладна нічога не боїться. Але з ім побач граюць на сцэне дзяўчынкі. Яна, не спрачайся. Трэба параіцца з Тимычам. Не хочу. Ну чаму? Тимыч, ён же наш сябар. Я ему рассказывать боюсь. Боишься? Ха! Тады сяди и молчи. Я пораюсь с Тимычем. О, Тимофей! О, Тимыч, ходи сюда, ходи до нас. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Я на Топа салют. Добрый вечер, Тимофей. И тебе салют, Тимыч. Кликали меня? У нас, докладней, у Яны проблема. О, Яна, дзяліся. Чым змагу, то помогу. Не поделится. А чаму? Яна,
Тебе нешта з голосам? А чаму тады ты маўчыш? Наша Янка чамусьці стала баякай. О, можа, ад бусліка набралася. І цяпер не хоча ісці на ранішнік і граць сваю галоўную ролю. Не хочу и не пойду. О! Яночка, супакойся. Калі ты дакладна вырашыш, што не хочаш выступаць, ніхто цябе не прымусіць. Тимоч, А. але што з нашай Яны адбываецца? Нічога асаблівага. Перад выступленнем на сцэне нармальна хвалявацца і нават баяцца. Серьезно? Абсалютна. Нават знакамітым акцёрам трэба настроіцца і супакоіць сябе перад тым, як выйсці да публікі. Янка, ось бачыш, ты хвалюешся, знакамітая актрыса. Тимофей, але як мне справіцца з гэтым хваляваннем? Зараз я табе падкажу. Спачатку трэба навучыцца правільна дыхаць. А вы што, неправільна дыхаем? Правільна, Топачка. Проста, каб супакоіцца, трэба засяродзіцца на дыханні. Зрабіць некалькі глыбокіх удыхаў і павольных выдыхаў. Давайте паспрабуем разам. Удых. Выдых. Яшчэ раз. Удых. І выдых. Ого! Нейкі цуд! Мне стало крыху спакайней. А я увогуле ледзь не заснуў. Значыць, практыкаванне працуе. Трэба яго паўтарыць перад самім ранішнікам. А што яшчэ зрабіць перад ранішнікам? Прыйсці зараней, каб добра настроіцца. О, Янка, я з табой пайду і касцюм твой панясу. Дзякуй, Топачка. А яшчэ, Яночка, абавязкова помні, што на цябе будуць глядзець твае сябры. І мы ўпэўнены, што з гэтай роллю ты справішся выдатна. Вядома, справішся. Ай, ты ж гэтай роллю нам усе вушы прагудзела. Топа! Ды пажартаваў я. Просто мы дакладна ведаем, Яночка, што ў цябе ўсё атрымаецца. Ой, хлопчики, дзякуй, вы у мяне такія чулыя. А яшчэ, Яночка, перад выступленнем трэба абавязкова добра выспацца. А каб настроіцца на добры сон, трэба што зрабіць? О, паглядзець цікавы мультфільм, а лепш адразу 2. Упэўнены? Можа, мне ўсё ж зараз адправіцца спаць? Паспееш, Яночка. Топа правільна падказвае. Спачатку цікавыя мультфільмы, а потым спакойны сон. Добра, давайте тады глядзець. Ну як настрой, Янка? Дзякуй, хлопчики, выдатны. Вось у такім выдатным настроі самы час рыхтавацца да адпачынку. Правильно. Путенько чистим зубки, мыем тварики и бяжем у ложечки на мягкие подушечки под теплые ковдрочки. Цікавых! И спокойных усім снов. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят
стаць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю